Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добры дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і наш госць, кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Сёння мы пагаворым пра музей-сядзібу Міхала Кляфаса Агінскага. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. Залесе, Смаргонскі раён, унікальны музей. Што варта ведаць пра гэту мясціну? Варта ведаць тое, што гэта адзін з такіх унікальных музеяў, які створаны на грунце адроджанай сядзібы і прысвечаны, канешне, беларускаму кампазітару 19 стагоддзя. Сядзіба Агінскага, яна будавалася на пачатку 19 стагоддзя з 1802 па 1815 год. Такі быў архітэктар, вядомы выпускнік Віленскага універсітэта Шульц. Ён распланаваў гэту сістэму крылаў цэнтральнай часткі палацу, распрацаваў архітэктуру капліцы, там, дзе адбываліся ўрачыстыя набажэнствы. І не толькі ўрачыстыя, увогуле набажэнствы у сям'і Агінскіх. І вось гэтая сядзіба, яна перажыла дзве вайны. Яна перажыла запусценне, занядбання, але адрадзілася і з 2014 году з'яўляецца такім сур'ёзным цэнтрам культуры. Андрусь, якія у вас асацыяцыі з эпохай нашага героя? Першая асацыяцыя – гэта тое, што эпоха пераходная ад класіцызму да рамантызму. Калі нарадзіўся Міхал Кляфас Агінскі, а ў гэтым годзе яму спаўняецца 260 гадоў. Гэта быў абсалютны такі класіцызм, калі там было захапленне антычнасцю, было захапленне Грэцыяй, Рымам, то ўжо ў час ягонага прыезду ў Залессе пачалася вялікая хваля рамантызму. І інтэлектуалаў, людзей культуры пачалі цікавіць звычаі народу, сярод якога яны жывуць. Сам народ вось гэты. І многія казалі, што гэта не горш за Грэцыю, такія ўзроўні спеваў, такія ўзроўні мелодыі. Што нам ехаць далёка, калі ў нас тут ёсць вось гэтыя. І вось гэты пераход, ён адбываўся падчас жыцця Агінскага. І мне здаецца, наведванне музея сядзібы, яно перадасць вось гэты. Мы адразу пабудзем у двух эпохах. Сядзібу Агінскага называюць паўночнымі Афінамі. Раскажыце, калі ласка, пра экспазіцыю. Афіны – гэта адсылка да грэцкай культуры, адсылка да класіцызму. Разам з тым, Афіны – гэта такі сімвал, эталон прыгажосці. На сённяшні момант, што мы можам сказаць пра экспазіцыю? Экспазіцыя адкрываецца ў тых адноўленых залах, якія існавалі пры жыцці Міхала Кляфаса Агінскага. Мемарыяльныя кабінеты, прысвечаныя ягонаму побыту, пакоі, прысвечаныя ягонай творчасці, музычнай культуры і прысвечаныя жыццю ягонай сям'і. Таксама, канешне, шляхецкі быт 19 стагоддзя. Як жыла беларуская шляхта, заможная беларуская шляхта ў пачатку пазамінулага стагоддзя. Што можна пабачыць і пачуць падчас экскурсіі? Сапраўды ёсць самыя розныя экскурсіі. Экскурсія, яна, у прынцыпе, ахоплівае такія тры часткі. Сама сядзіба, вось палац Агінскіх, гэта капліца і гэта парк. Таму што парк найцікавейшая рэч, вось гэта рэгулярны залескі парк, таксама вельмі важна. Пачуць, канешне, пра Агінскага, пра ягоную біяграфію, пачуць пра тое, хто наведаваў, хто быў гасцямі ў гэтай сядзібе, а былі самыя розныя і самыя цікавыя людзі, і студэнты там Віленскага універсітэту і розныя чыноўнікі расійскай імперіі. Ён ж працаваў на дыпламатычнай службе, і прадстаўнікі замежных краінаў, напалеонаўскай Францыі, напрыклад. І пачуць пра ролю Агінскага ў міжнароднай палітыцы. Пачуць пра паўстанне 1794 года. Ёсць такі камень ценем Касцюшкі. Даведацца сапраўды вельмі шмат пра вось тую важную эпоху. Якія мерапрыемствы ладзяць супрацоўнікі музея і чым яны цікавыя? Як я ўжо казаў, гэта цэнтр культуры, музей-сядзіба Агінскага. Дзякуючы такому чалавеку, як Сергей Верамейчык, які шмат працаваў, каб гэты музей-сядзіба былі адноўленыя.
а аднаўленне пачалося яшчэ ў 90-е гады, таму што было прынята рашэнне, што там у 92-м годзе, што гэта будзе адноўлена. І аднаўлялася доўгі час, убачыце, толькі ў 2014-м адкрылася. І нават да аднаўлення праводзіліся самыя розныя імпрэзы, сімпозіумы, канферэнцыі, фестывалі, але самае галоўнае балі. Вось ёсць калядны баль, ёсць балі, прысвечаныя на дню нараджэння Агінскага, азначаюцца, і там рэканструкцыі. Вось як выглядалі такія свецкія рауты у пачатку 19 стагоддзя. Вось гэта звычай, рэканструкцыя дваранскай вопраткі. Таксама ёсць такая імпрэза ў музей з татам. Не мамы дзяцей водзяць, а таты. Робяцца такія запрашэнні для музейнага жыцця. Ну і таксама розныя фэсты, пленэры, мастацкія сустрэчы. Мне здаецца, што жыццё музея вельмі насычанае, ну, паколькі ён гэта ж не цэнтр якога-небудзь Менску там ці абласнога цэнтра, а гэта, ну, вёска фактычна, Залессе, але разам з тым для гэтага музея шмат падзеяў культурных. Андрусь, ці былі вы ў Залесі? Так, мне давялося быць у Залесі, гэта было дзесьці самы канец 90-х, нават, можа быць, пачатак 2000-х гадоў. Тады яшчэ не было музея, ішла рэстаўрацыя, вось стаялі арыштаванні вакол гэтага, была магчымасць павандраваць, наведаць капліцу. Дарэчы, я здзівіўся, што адзіны вось такі больш-менш жывы будынак — гэта капліца. І вось прачытаў недаўна, што менавіта з урачыстага набажэнства пачалося аднаўленне увогуле ўсёй гэтай сядзібы, увогуле ўсяго музейнага комплексу. 1992 год, урачыстае набажэнства з малітвай, вось пачалося аднаўленне гэтай мясціны. У мяне вельмі добрыя ўражанні, там вельмі такая, ну, проста адчуваецца такі дух рамантызму, дух такой узнёсласці. Увогуле 19 стагоддзя гэта, ну, час такі шляхетны і шляхецкі. Для мяне гэта адна з тых, можа быць, падзеяў у маім жыцці, якія запомніліся на доўгі час. Вось мы бачым, што там 25 гадоў прайшло, а я так даволі добра памятаю. Ну і вандроўкі па парку, калі ты дыхаеш вось водарам дрэваў, бачыш гэтыя стаўкі і ўсё і гэтак далей. Мы падрыхтавалі з вамі праграму пра сядзібу Агінскага, але ні вы, ні я не былі ў музеі. Так. Трэба збірацца. Абавязкова. Каля 20 гадоў жыцця Міхала Кляфаса Агінскага звязана з яго любімым Залессем. Наш гістарычны герой планаваў пасяліцца ў Залессі назаўсёды, таму па прыездзе пачаў рамонт. Да 1815-го работы па перабудове і рэарганізацыі сядзібы ў новы палацапаркавы ансамбль былі завершаны. Мясціна атрымала такі выгляд, які дагэтуль не сустракаўся ў будаўніцтве магнацкіх рэзідэнцый. За архітэктурна-паркавую дасканаласць і дзівосную прыгажосць Залессе называлі паўночнымі Афінамі. Маёнтак наведваў настаўнік музыкі Міхала Кляфаса Восіп Казлоўскі. У сядзібу прыязджаў італьянскі скрыпач і кампазітар Джузеппе Паліяні, які быў настаўнікам музыкі дзяцей Агінскіх. Любіў бываць тут сябар Міхала Кляфаса Ян Ходзька, пісьменнік і грамадскі дзеяч. Аднойчы сядзібу наведаў яго сын Александр. Юнак быў настолькі захоплены прыгажосцю, што склаў лірычную паэму «Залессе». Песня нашай славутай гісторыі і сёння льецца. Засталося ўпэўніцца ў гэтым і наведаць знакаміты музей. Дзякуй, што далучыліся да нашага праекту. Калі ў вас ёсць пытанні, пішыце, каля ласка, на адрас Трансусветнае радыё, урокі гісторыі. Паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Шукайце нас на сайце twr.fm. До новых сустрэч!